нядзелю 11 студзеня запрашаем вас на малітоўны перапынак. Слухаем Божае Слово з Евангелля паводле Мацвея, раздзел 4, вершы з 12 па 17. Гэта слово пра пачатак служэння Ісуса і пра заклік да навяртання. Каментар падрыхтаваў грэка-каталіцкі святар айцец Ян Маісейчык. Ісус, пачуўшы, што Ян у вязніцы, адышоў Галілею і, пакінуўшы Назарэт, прыйшоў і асеў у Капернауме прыморскім, у межах Завулёна і Нефталі, каб споўнілася сказанае праз прарока Ісаю, які кажа: «Зямля Завулёна і зямля Нефталі, на дарозе прыморскай за Ярданам, Галілея паганская, народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае, і тым, што сядзелі ў краіне і ценю смерці, святло заззяла». З таго часу Ісус пачаў абвяшчаць і казаць: «Навярніцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Калі Ісус пачынае сваю публічную дзейнасць, першыя ягоныя словы не пра цуды, не пра маральныя правілы, не пра асуджэнне свету. Ён пачынае з закліку: «Пакайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Гэта не пагроза, гэта запрашэнне. Бо пакаянне ў біблейскім сэнсе – гэта не проста пашкадаваць пра ўчынкі. Гэта навяртанне сэрца, гэта змена кірунку жыцця, гэта рашэнне пайсці за святлом, якое ўжо заззяла ў цемры. Евангелле кажа, што Ісус ідзе ў зямлю Забулона і Нефталі, у край, які лічылі цемрай. Туды, дзе людзі былі далёкія ад святыні, ад рэлігійных цэнтраў, ад жыцця ў праўдзе. І менавіта туды пранікае святло. Гэта вельмі важна. Бо пакаянне пачынаецца не з таго, што мы стаім перад Богом ужо выпраўленыя. Яно пачынаецца тады, калі мы прызнаем: «Я цяпер у цемры, але я прагну святла і шукаю яго». Святы Францішак калісьці сказаў: «Пачнем, браты, бо дагэтуль мы яшчэ нічога не зрабілі». Гэта і ёсць дух сапраўднага пакаяння. Не самабічаванне, а пакладанне пачатку добрым справам і трыванне ў ім, як быццам нічога добрага яшчэ і не зроблена. Навяртанне – гэта не разавая падзея, а пастаянны рух сэрца да Бога. Пакаянне не пра знешняе самапрыніжэнне і заўважную фальшывую пакору. Яно пра надзею. Бо калі Ісус кажа: «Пакайцеся», Ён адначасова кажа: «Валадарства нябеснае ўжо побач. Ты можаш жыць інакш. Ты не засуджаны застацца тым, кім ты ёсць цяпер». Святая Тэрэска ад дзіцятка Ісуса пісала, што сапраўднае навяртанне – гэта не вялікія подзвігі, але маленькія ўчынкі дабра ў паўсядзённі, якія азначаюць цвёрды і шчыры паварот сэрца ў бок любові. Бог не стамляецца чакаць, пакуль мы ўрэшце не паглядзім яму ў вочы і не скажам: «Вось я, навучы мяне жыць». Пакаянне – гэта не ўцёкі ад сябе, гэта вяртанне да сябе сапраўднага, створанага Богам. І калі мы сёння чуем гэты заклік Ісуса, ён скіраваны не да грэшнікаў дзесьці, а да кожнага з нас. Да мяне, да цябе. Бо валадарства нябеснае не толькі пасля смерці. Яно пачынаецца там, дзе сэрца паварочваецца да Бога, дзе чалавек перастае жыць у цемры і выбірае святло. Няхай гэтае сённяшняе евангельскае слово не застанецца проста тэкстам. Няхай яно будзе штуршком пачаць шлях па слядах нашага Господа і Збаўцы Ісуса Хрыста. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины наши,
як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не водь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амін. Господ пасе мяне, і ні ў чым не буду мець нястачы. На зялёнай пашы там ён пасяліў мяне, ля ціхай вады ўзгадаваў мяне. Навярнуў душу маю, накіраваў мяне на правыя сцежкі дзеля імя свайго. І калі нават пайду ў цені смерці, не збаюся зла, бо ты са мною. Жазло твоё і посах твой, яны мяне суцешылі. Ты нарыхтаваў стол для мяне насуперак тым, што пераследуюць мяне. Алеем памазаў галаву маю, і чаша твая, што напойвае мяне, якая выдатная яна. І міласць твая будзе ісці следам за мною праз усе дні жыцця майго, і пасялюся ў доме Гасподнім на доўгія дні. Я буду мець нястачы, бо Господь мой пастыр. На зялёных пашах пасвіць ён мяне.